У эфіры рацыя беларусацэнтрычны канал. Калі вы не згодныя з нашымі ацэнкамі, чакаем вашых абгрунтаваных меркаванняў у каментарах. Але падобна на тое, што ў Беларусі у хуткім часе могуць настаць катаклізмы. Так, вось гэтая сустрэча на Валааме. Вельмі сур'ёзныя рэчы могуць адбывацца, вельмі такія небяспечныя задумкі ў дыктатараў. На сувязі з рацыяй аналітык, грамадскі дзеяч Сергей Бульба. Вітаю, Сергей. Дзень добры, вітаю. Сергею, я хочу пачаць з гэтай сустрэчы на Валааме. Я быў здзіўлены, што Лукашенко туды паляцеў. Ну вось вярнуўся жывы, так? Амаль што ніякай інфармацыі. Што тычыцца перамоваў, ніякай канкрэтыкі. Нават фотаздымка ў Лукашэнкі не было. Там, калі ён назад вяртаўся, ў Беларусь прыляцеў. Ну штосьці злавеснае, мне здаецца, рыхтуецца. Як у 21 годзе былі гэтыя сустрэчы, гадалі, а што ж там такое. Вот рыхтавалі напад на Украіну, увесь свет быў здзіўлены. Мне здаецца, па маштабах можа быць нешта падобнае. Што ты думаеш? Думаю, рознае, але ж заходжу з той інфармацыі, якую маю. Украіна, напрыклад, заклапочаная, Украіна мае інфармацыю. Інфармацыю ўжо на ступень даставернасці мы не ведалі. Але ж Украіна вельмі хвалюецца за тое, што у жніўні у Беларусі маюць адбыцца навучанні. І што па іхняй інфармацыі, быццам бы Беларусь збіраецца задзейнічаць 43 тысячы военнослужбоўцаў раз, і другое каля 50 тысяч мобікаў. То бок это ўсё размова ідзе пакуль што чыста пра беларусаў. Разумееце, для чаго это? Вот Украіна сапраўды вельмі хвалюецца, таму што разумее, глядзіце, астатнія пазлы калі пачаць складываць. Вот недавно, як это самое паведамляюць амерыканскія інфармацыйныя агенцыі пра тое, што міністр абароны Расіі тэлефанаваў міністру абароны Злучаных Штатаў. І як бы так паспрабаваў адгаварыць, што вы ведаеце, што там Украіна без вашага дазволу збіраецца там то самае здзейсніць пэўныя аперацыі, якія мы, Расія лічыць, што это будзе якраз яны пераступяць усе наши красныя лініі, мы будзем очень возмущены. Но як бы так, я паспрабаваў даведацца, што это за аперацыі. Ну і як бы так, па маёй інфармацыі, то ўсё ж таки размова ідзе пра пра Крымскі мост. Інфармацыя, якую кажа Сергей Бульба, это здаецца, пэўныя рэчы нехта можа ўспрыняць як фантазіі, это інфармацыя, па-першае, з адкрытых крыніц, па-другое, рэальныя кантакты ва ўкраінскім генералітэце, такія кантакты ў Сергея Бульбы ёсць, дзе якіх генералаў, хай это там генералы ў адстаўцы, але якія пры пэўных справах сёння, нават я іх ведаю. Крымскі мост, аперацыя па Крыме, што пра гэта сведчыць? Крымскі мост, глядзіце, мы ж з вами проста аналізуючы сітуацыю бачым, што Украіна паслядоўна спачатку занялася Чарнаморскім флотам расійскім. Чым это закончылася, мы бачым, флот, скажем так, у працэсе эвалюцыі у яго з'явіліся ножкі, і ён стаў сухапутным. Усе паўцякалі, я так разумею, усе жывыя пасудзінкі паўцякалі на бераг. Другое, глядзіце, это быў першы этап, ён дастаткова працяглы па часе. Другі этап пачаўся, зараз Украіна паслядоўна, мэтанакіравана выбівае супрацьпаветраную абарону Крыма. Зноўку такі для чаго? Мы ж зноўку такі аналізуем, супастаўляем адно з другім, супастаўляем пра тое, што нават галоўнакамандуючы сённяшні Сырскі, калі яго запытваюцца, дык што Украіна ўсё ж такі збіраецца вызваляць Крым, на што галоўнакамандуючы натуральна ён напрамую не адказвае, але ж ён і не адмаўляецца. І ўсе эта падрыхтоўка, яна настолькі відавочная, што яна відавочная для Расіі. Тому Расія захвалявалася і пайшла на тое, што нават міністр абароны тэлефануе жаліцца амерыканцам, што вы ведаеце, што яны там збіраюцца надходзіць. І па маёй інфармацыі амерыканцы такі адказалі, што яны маюць на тое права, вы самі палезлі. Адзінае, што пагаворыўшы, амерыканцы папрасілі, каб это адбывалася не амерыканскай зброі. Я думаю, што на сённяшні дзень Украіна як бы здолее выканаць такую задачу. То бок, глядзіце, атрымліваецца што? На харкаўскім накірунку сапраўды Украіна адчувае сябе не настолькі моцна.
Ну, але ж з другого боку, при ўсім пры тым, поспехі русакоў, ну, это пару вёсачак яшчэ аджатых і ўсё, да? То бок няма асаблівага прасоўвання. Але ж і Украіна, як бы так менавіта на гэтым накірунку не асабліва намагаецца. То бок я чытаў расійскую ту самую блогасферу, што называецца, у іх там цэлая істэрыка. Яны падымаюць пытанне, што Украіна пастаянна праводзіць мабілізацыю, хаця дастаткова ўжо гэтых падраздзяленняў, якія зараз, і прычым этой падраздзяленні не ўдзельнічаюць, што іх рыхтуюць для чагосьці асобнага. Ну. То бок мы з вами пачынаем здагадвацца, што Украіна рэальна збіраецца вызваліць Крым. Што можа зрабіць у такім выпадку Масква? Москва можа зрабіць, ініцыяваць адкрыццё другого фронту, якраз беларускага накірунку. Вот у чым важнасць гэтых навучанняў, якія вельмі хвалююць украінцаў. Я нагадаю, што 43 тысячы вайсковых для Беларусі, ну, это практычна ўсё, што можа быць. А ўсё Міністэрства обороны беларускае, згодна асінта, это 60-65 тысяч чалавек. Дык это з усёй з абслугай, з усімі тымі самымі. Ну, абсолютно ўсё, разумееце. Больш-менш баяздольных я б лічыў, што недзе 1025, а тут размова про 43. Ну і плюс, што такое 50 тысяч мобілізаваных, калі не хапае рабочых рук? Это фактычна кожная вобласць мусіць выставіць по 8 тысяч, зняць людзей з работы, аплачваць ім заробак за гэты час, за час іхняй адсутнасці. То бок для беларускай эканомікі это таксама такі сур'ёзны удар. Для чаго беларусы мусяць это зрабіць? Вот тут Украина асцерагаецца, што якраз это можа быць дапоўнена невялічкай, адносна невялічнай расійскай групоўкай, скажем, 1020 русакоў прыгнаць, не 100 тысяч, а 20. Скажу, што это сумеснае навучанне, і ўсё ж такі кінуць это мяса менавіта з беларускага боку, проста каб адцягнуць увагу Украіны ад крымскага сцэнарыю. І адцягнуць сілы, то гэтак са 100 тысяч чалавек спатрэбіцца мінімум, каб гэты фронт трымаць. Да. І падобна, што ўсё ж такі, што цяперашняя размова Валаам, мы з вами разумеем, што я ў свой час здзіўляўся ў Беларусі, ну, нас же багата хто верыць, вернікаў, звязваюць, што менавіта это самае праваслаўе, што это і ёсць самая сапраўдная вера ў Бога. І багата хто ездзіў, калі памятаеце, Жабенка быў такі у нас отец Серафім. Ён славіўся тым, што ён мог і вылечыць, скажем так, ну вот просто пакамунікаваўшы з чалавекам, і ўратаваць чалавека ад жыцця, і, скажем так, адвярнуць ад чалавека нейкія падзеі жудасныя, якія маглі здарыцца ў ягоным жыцці. Так вот, Валаам, разумееце, там не адзін такі отец Серафім. І чаму вот Путін папёр Лукашенку менавіта туды? Ну, я так і расцаніў, што это якраз для вот сеанса масавага папоўскага гіпноза. То бок Расіі трэба, каб Лукашенко падпарадкоўваўся. А ён падобна разумее, ўсё ж такі здагадваецца, што калі ён уцягвае беларусаў у вайну, то тады, ну, скажем так, рызыка загінуць на фронте, она пераважыць усё ж такі рызыку аднавіць канстытуцыйны лад у Беларусі узброеным шляхам. Лукашенко это цудоўна разумее, што яго цярпяць толькі таму, што ён як бы на сённяшні дзень не ўвёў вайну, не ўцягнуў. Плюс эканоміка, удары будуць па ключавых прадпрыемствах, это відавочна, это можа абваліць эканамічную сітуацыю ў Беларусі, што спрычыніць як бы дэстабілізацыю. Безумоўна. Відавочна, што страта Крыма для Расіі гэта можа змяніць усю канфігурацыю. Это сакральнае месца, это дэстабілізацыя ўжо ў гэтым расійскім рэжыме, пуцінскім рэжыме. І яны зробяць все магчымае, каб гэтага не адбылося, каб гэтай аперацыі не адбылося. Там украінцы могуць мець поспех. І вось на Валааме Лукашенко і Путін, значыцца, там дамаўляюцца, перамаўляюцца. Все, Александр Ігорыч, дапамога твая трэба, давай, рашучы кідокі нашай, нам канец. Я перакананы, што Лукашенко не пойдзе тут на саступкі, і вот гэтыя вось просьбы Пуціна ён не будзе выконваць. І я так разумею, што ў Крамлі павінны гэта разумець. Чаму яго не ліквідавалі на тым Валааме? Чаму аперацыю па ім не правялі ў Беларусі? Вось як ты лічыш, якім чынам ён утрымліваецца? Расейцам патрэбны беларускі плацдарм, для вайсковай агрэсіі ён бярэцца ў рошкі. Чаму няма аперацыі па Лукашэнку?
Яны ж тэхнічна, калі яны будуць прымаць такое рашэнне, то яно тэхнічна будзе здзейснена такім чынам, каб ніхто нават не падумаў на Расію. А то прям ты захацеў, каб ён з валама не вярнуўся. А што сказалі? Што яго там інапланетяне забралі, ці Христос у это узнёс? Ну, расейцы в лабавую дзейнічаюць, в лабавую на мапедах пазіцыі штурмуюць. У 22-м годзе ў лоб напалі на Кіеў, мала хто верыў. Так, яны могуць і так дзейнічаць. Это ж імперыя зла, это ж сучасныя фашысты. Ну, тым не менш, таго ж Пуціна вельмі турбуе тое, што суд у Гаадзе ўсё ж такі то самае прыняў рашэнне за вываз украінскіх дзяцей. То бок, я так разумею, ім это вельмі не падабаецца і вельмі не сімпатычна. Ты разумееш, калі Расія мае план ўсё ж такі інкарпорацыі Беларусі, то ім же ж трэба тэхнічна, каб адбылося ўсё. А калі, вот, напрыклад, Лукашенко не вяртаецца з расійскай тэрыторыі, то што? Ну, это ж прамое абвінавачванне і гарантыя таго, што не будзе прызнана аншлюз Беларусі. Каму это трэба? Яны ж 25-30 гадоў яны стараліся для таго, каб это ўсё зрабіць мякенька і паслядоўна. Ну і лагічна, што зараз ці Лукашэнку прыбяруць там нейкае варажнейшае ўнутры рэжыма і яны распачнуць вайну ў Беларусе, ці Лукашенко пойдзе на ўмовы Пуціна і пачнецца вайна. Як ты лічыш, якія наступствы для звычайных людзей? Это проста нейкія ўдары па ключавых прадпрыемствах, ці гэта можа быць ну такая поўнамаштабная вайна ўжо ў Беларусі? Крый Божа, конечно, ну але ж давайте будем рэалістамі. З украінскага боку на беларускім накірунку это цэлы ўмацаваны раён. То бок масты даўно разбураныя. Сярод тых балот, якія там не пройдзеш інакш, чым па этой шашы. А шаша там усё прыстрэленае, ўсё заранне. То бок, разумееце, калі крый Божа беларусаў туды накіруе, то мы страцім агромную колькасць беларусаў, да. Якія стануць проста ахвярай этой безглуздай палітыкі Лукашэнкі. Яго на это вечнае выкручванне, вечнага спрабавання як бы быць самым хітрым. Я разумею, што яго самога ўжо падлавілі. Ну вот, по маёй інфармацыі, глядзіце, пасля таго, як ён пагадзіўся на будаўніцтва сваёй рэзідэнцыі ў Сочы, для мяне, напрыклад, это вельмі сімптаматычна. А беларускія чыноўнікі, як бы так у жарт называлі Арабскія Эміраты, куды Лукашенко пастаянна перыядычна лятаў з усёй сваёй сямейкай, жартам называлі это наша южная резиденция. Лукашенко, гледзячы на лёс Януковіча, як Януковіч жыве зараз на тэрыторыі Расіі пад кантролем ФСБ, разумеючы, што это залатая клетка, доўга не пагаджаўся на будаўніцтва сваёй рэзідэнцыі на тэрыторыі Расіі. Глядзіце, пасля 2010-го яму была прапанова ад Пуціна. Пуцін выдзяляў яму 70 гектараў у Падмасков'і з прапановай, вот табе, маўляў, зямля, будуй тут твою рэзідэнцыю і, маўляў, рабі там унутры, што хочаш. Але ж Лукашенко крытычна не верыў Пуціну і не хацеў звязваць свой лёс з Расіяй. А тут, разумееце, калі ўсё ж такі ён пагаджаецца на сённяшні дзень на рэзідэнцыю ў Сочы, дарэчы, мінскія чыноўнікі пагаварваюць, я не маю пацвярджэння, але ж, ну, это інфармацыя адтуль, про тое, што каштарыс гэтага будаўніцтва доміка для сямейкі ацэньваюцца ў 1 600 000 000. Нехіла, да? Это вот у нас з вами украдзена, да? 10 стриптиз-клубаў ці што там, я не ведаю, басейны шампанскім, што там можа быць? Верталётная пляца, що там, ну, що заўгодна, халера іх ведаць, што ў іх там у галаве, блин. Залатыя унітазы з залатымі батонамі, яны ж з Януковічам, у прынцыпе, мазгоў-то аднолькавыя. Але ж не это самае страшнае. Самае страшнае тое, што пагаворваюць, што Лукашенко і ягонае атачэнне, яно як бы так празяпіла вельмі важны момант. Расія наклала лапу, менавіта Расія, на пагаворваюць на суму каля 50 мільярдаў даляраў, якраз украдзеных якраз вот з гэтых самых крэдытаў, якія выдзяляліся да Беларусі. Тое, што Лукашенко там сабе адкладываў, да, на чорны дзень, так бы мовіць, для сваёй сямейкі. Што Расія мае кантроль над гэтымі грашымі. Згадайце Мілошавіча ў свой час, калі былі разборкі з Югославіяй, а на Мілошавіча грошы тады наклалі лапу якраз амерыканцы. І амерыканцы вельмі ўдала скарыстоўвалі это ў сваіх інтарэсах, а кожны раз абяцаючы Мілошавічу, што зрабіце-ка вот это, тады вы станеце да сваіх грошаў значна бліжэй.
То бок размова нават не вялася пра вяртанне, а менавіта, што вот сама ілюзія, што вы станеце бліжэй, да. Так от Лукашенко, разумееце, ён усё жыццё краў, усё жыццё нас з вамі абкрадаў. І тут раптам ён это самае да яго даходзіць, што ягоныя грошы ўсё ж такі пад кантролем русакоў. Як ён апразяпіў, я не ведаю, но ці атачэнне ў яго такое вернае, ці што. В свой час Арабскія Эміраты, яны ж то самае адвялі для абслугоўвання інтарэсаў якраз постсавецкага рэгіёна, Расіі і Беларусі, это самае асобны банк. Ці тут на гэтым этапе Лукашенко не зразумеў, што гэты банк таксама пад кантролем ФСБ, ці што, не ведаю. Ну, арабы, напэўна, не папярэдзілі, таму што ў іх свае інтарэсы. То бок для нас з вами, бачыце, это яшчэ адзін сур'ёзны аргумент, чаму Лукашенко ўсё ж таки можа выконваць якраз тое, што Масква патрабуе. Але ж адзінае, што Лукашенко таксама разумее, што грошы – это грошы, а жыццё – это трошку больш. І грошы ўсё ж таки з сабой на той свет не забярэ. А якраз, што называецца, ігла качее, вот яна это самае, вот яно яйка, вот яна іголка, якую Расія можа зламіць. Да. Сяргею раней ты даваў такую аналітыку, што хутчэй за ўсё будзе заключанае так званае перамір'е. Ну і все, гэта варыянт анексіі для Беларусі, і вызваліць Беларусь можна будзе праз пэўную колькасць гадоў у такой далёкай перспектыве, калі расейцы зноўку пойдуць на Еўропу, там збяруцца сіламі, і тады збярэцца міжнародная кааліцыя з паходам на Маскву. Але даруй, варыянт аперацыі па Крыме, но это все, это дестабілізацыя ў Расійскай Федэрацыі. Калі эта аперацыя будзе паспяховая, я маўчу пра фактар чорнага лебедзя з ЗША, так, які пераможа на выбарах хутчэй за ўсё. І будзе прадпрымаць вельмі рашучыя крокі. Эта асоба, саюзнік будзе і для нас, і для Украіны. Я ў гэтым абсалютна перакананы. Усё закруціцца нашмат хутчэй, а магчыма ўвогуле у бліжэйшыя месяцы. Вайна ў Беларусі. Расейцы любымі спосабамі, значыцца, будуць процістаяць вось гэтай аперацыі па Крыму, будуць распальваць, значыцца, з гэтага з паўночнага фронта, з тэрыторыі Беларусі. Ну і гэта, канешне, вельмі кепска, это варыянт вайны, але ёсць і пазітыўны момант, што вызваленне Беларусі, шансы на гэта шматразова павялічацца. І вось у нас выйшла на рацыі гутарка з Вадзімам Кабанчуком, это адзін са стваральнікаў полку Каліноўскага. У полку досыць пазітыўныя працэсы, людзі досыць аўтарытэтныя, са стратэгічным мысленнем бяруць ініцыятыву ў свае рукі. Я задаў яму пытанне. Ну, у дадзены момант няма падраздзялення, якое магло б процістаяць гэтым 100 000 плюс лукашэнкаўцаў. І вось што на гэта адказаў Вадзім Кабанчук. Мы разлічваем на беларусаў, в тым ліку на беларусаў, якія служаць зараз в сілавых структурах. Мы ведаем, што, я думаю, большасць з іх, яны абсалютна нармальныя людзі, потому что гэта ўсё ж таки срэз нашего социума. Як бы там ни была там искривлена іх псіхалогія. Да, ёсць пэўныя спецпадраздзялення, дзе іх там уже прокачалі, але збольшого там і збройныя сілы, і там, не знаю, внутреннія войскі, якія бы яны там не былі. Яны уже аднавіліся пасля працэсаў 2020 года. Я больш того скажу, зараз служаць прызыўнікі, якія удзельнічалі в падзеях 2020 года. Яны зараз служаць як ва збройных сілах, так і ва внутренніх войсках. Гэтыя хлопцы выходзілі на вуліцы наших гарадоў і вёсак у 2020 годзе. Вы разумееце? И тому я думаю, что мы сможем поразуметься и домовиться с переважной большасцю белорусских силовиков. Бо ни им, ни нам не трэба громадянская война. Бо ни им, ни нам не трэба конфликт и братозабойчая война. Мы бачили, что такое война уже тут в Украине. И мы ни в коем разе не хотим, чтобы нечто подобное было в Беларуси. Будем домовляться, но тут пытание в тым, что ёсць фактор России. Калі Россия до гэтага часу будзе захоўваць контроль над режимом Лукашенко, адпаведна над тэрыторыяй Республики Беларусь, то як пачнуць развівацца падзеі далей, вельмі цяжка прадказаць. Рацыя. Нам трэба абавязкова, каб частка сілавых структур была на нашым баку, это відавочна. Пра дату, вот тое, што мы гаворым, што калі-небудзь міжнародная кааліцыя, насамрэч мы бачым, што ўсё разлічана ўжо на 29 год. То бок яны разумеюць, яны падбілі, скажем так, дзебет з крэдзітам свае, яны разумеюць, што колькі яны змогуць разгарнуць прамысловасць,
каб хапала даруйце, каб ужо не было таго снараднага голаду, ўсё і за гэты час подцягнуць адпаведныя падраздзяленні бліжэй да мяжы, сфармаваць новыя, навучыць новыя, перадаць і ўкраіне зброю, і яшчэ каму трэба. То бок, разумееце, ну, я бы не здзівіўся, каб і так вот ўсё ж таки Украіну прымусілі да заключэння міра, і ў 29-м пачалася б трэцяя хваля, ўжо канчатковая. Але ж сапраўды вот это тое, што задумала Украіна з Крымам, яно сапраўды перакрэсліць багата, вельмі багата планаў. І вось гэты чорны лебедзь з ЗША, кіхаць ён хацеў на планы міжнароднай кааліцыі, вот этих всіх леволіберальных урадаў, яму это все да лямпашкі, все пачне хутка разгортвацца, ну ўжо ж мы мирный план так званы мы чыталі. Это будуць рашучыя дзеянні, і што тычыцца вот Беларусі. Ну пагадзіся, Сергею, вот эта ситуация с Крымом, яны полезут с нашей территории, и все, вся конфигурация изменится. Это ж толькі Россия нам паўтарае ўвесь час, что Трамп это летний агент Москвы, что у нас там есть компромат на яго, что это вот за кошт гэта ён Путина асабіста там боится, это вот як это трусик перад удавом. Ну але ж это российская пропаганда. Мы ж з вами разумеем, что калі война пачыналась у 14-м, то это не Обама даў зброю, это Трамп даў зброю Украине, да. Так что я таксама в этом плане абсолютно оптимистичный. А больш таго, мне падаецца, што пэўны час вымагае пэўных першых асобаў на кіруючых пасад. От разумееце, я, напрыклад, у дадзеным выпадку кажу пра таго ж прэзідэнта Украіны Зеленскага. Багата хто, ну вот з маіх сяброў, у тым ліку па Украіне, я ж доўга жыву ў Украіне, што вот Порошенко, там вот ён адзіны. А Порошенко давно уже пошел на некую змову и поздавал бы частку Украины, чтобы на этом уже закончилось. И только вот Зеленский, у тым ліку и тое, что он не утек, и тое, что он последовательно проводит. Да, там есть, конечно, это вельми серьезные хибы с этой коррупцией, за чего и американцы часом, як бы так, но выказывают свою незадоволенность. Але з другого боку, ну, это вот той человек, який мусить быть на это месце зараз. Вот такі ж чалавек у маім разуменні будзе і Трамп, які вот чалавек, які якраз здольны зламіць старую сістэму. Зеленскі, да, на жаль, там не справіўся з алігархатам, як бы так, я так разумею, што амерыканцы ў тым ліку складалі на яго функцыю, што ён, скажем так, значна прарэдзіць увесь этот алігархат. Але ж, ну, вот яны аказаліся, напэўна, мацнейшымі і хітрэйшымі на этом этапе. Але ж я спадзяюся, што это яшчэ не канец, і ўсё яшчэ, як бы так, будзе разгортвацца далей. Падзеі ў Беларусі пачнуцца, калі выбары ў ЗША пройдуць, так, і новыя ўлады прыйдуць, так? Ці вось зараз у 24-м годзе у сувязі з этой аперацыяй па Крыму, наступам з Беларусі паўторным, як ты лічыш, калі вот у нас у Беларусі пачнецца? Калі ўсё ж таки Лукашенко ўлазіць у вайну ў любым выглядзе, то да, беларусы нарэшце пачнуць прымаць рашэнне, да. Потому что багато з афіцераў, з кім мы это само взаимодейничаем, ну, яны як бы так прынялі рэчаіснасць, яны змірыліся толькі таму, што беларусы не ўдзельнічаюць у вайне. Як толькі пойдуць 200-е, 300-е, карціна яна памяняецца на 180 градусаў. Тыя механізмы, за кошт якіх паднялася Еўропа старая, за кошт эксплуатацыі ўсяго астатняга свету. Зараз это механізм спрабуюць усе скарыстовваць. Так что чым это все закончится, ну тут нейкія планетарныя, я так разумею, что нам пора усім як бы так новую цивилизацию организовывать. Вот у чым сэнс. Так что тут не толькі разумеется, что Беларусь это маленький фрагментик толькі ў дадзеным выпадку. Але самы важны для нас тое, што адбудзецца, справа ідзе да трэцяй сусветнай вайны, это ні для каго не сакрэт, это зразумела. Я, дарэчы, спадзяюся, што Украіна ў першую чаргу і Беларусь, мы да гэтых падзеяў будзем падрыхтаваныя лепш, чым іншыя, але перад гэтым у нас адбудуцца вельмі дынамічныя, небяспечныя, такія гістарычныя, я бы нават сказаў, падзеі. І крытыкуйце, не крытыкуйце, дарэчы, чакаем вашых меркаванняў у каментарах, але што тычыцца Беларусі, я чакаю, што ў рэжыме зараз пачнуцца катаклізмы. Альбо варыянт вайны для Беларусі, вот ён, мы як ніколі блізкія да гэтага. Жнівень месяц для Расіі, ён звычайна ўсе катаклізмы, якія адбываюцца, пачынаючы ад, калі это, Курск,
утапіўся. А калі там это самае ў Сібіры, там это самае агромныя пажары ўсе это пачыналіся, потым это самае на Агрэс, там у іх былі праблемы вялікія. То бок жнівень для Расіі звычайна это месяц катастроф. Таму ну вот калі яны, што называецца, што сеюць для ўсяго свету злобу, то хай яны ўжо это самае ту злобу самі жаруць уже нарэшце. І каб Беларусь не зашапіла. Жыве Беларусь. Жыве.